Так. Ці пачаўся стрым, чарговы халера стрым. Ну, пачаўся, выдатна. Ага. Халера. Вось пра гэты прышпіл я і забыўся. Во. Во, вось так выдатна. Вось так працуе як след. Чатик. Проверка. Працуе. З затрымкай, але працуе. Сёння мы працягваем швэдацца па пячорах. Сёння у нас да халеры смаколікаў. Добра падрыхтаваныя. Адразу бахну таблетачку. І можна пакрысе пачынаць. Я, насамрэч, ні халер не памятаю. Але, калі я не памыляюся, то гэтую мясцовасць мы выдатна зачысцілі. З таго моманту, як мы зачышчалі гэтую мясцовасць, прайшло шмат часу. Дужа шмат часу, насамрэч. З таго часу я паспеў згубіць захоўванне, прайсці нанава і пачаць нанава. Тым не менш, у нас все нібы такі. У нас трошкі па-іншаму апранутыя жэўжыкі, таму што на новым праходжанні я знайшоў трошкі больш сакрэтаў і, адпаведна, лепш аздобіў нашых герояў. Але агулам усё засталося тым жа самым. Так, і пачнем мы з пошука скарбаў, насамрэч. Я не той, каб добра памятаю, як яно ўсё тут працуе. Вітанкі камат. Вольф 3D. Ну, амаль што. Амаль што. Тэкстуры палепш, але агулам блізка. Так, нам трэба знайсці, дзе вось гэты цмок перасякаецца з поглядам іншага цмока. І ў гэтым месцы ў нас будзе магчымасць паспаць, і гэткім чынам мы адкрыем скарб, карацей. Таму зараз нам трэба паглядзець, куды глядзіць гэты цмок. Звычайна, калі ў нас ёсць мапа, гэта супер лёгка робіцца, але тутака ў нас мапы няма, мы гуляем у класічны рэжым. Мапа адсутнічае. То бок, усё хардкорна. Вітанкі Паватата, вітанкі Альсеч Бро. У нас найвышэйшая складанасць і класічны рэжым без мапы, каб блытацца, каб вось захрасаць у падзямеллях. Можна намаляваць мапу ў шытачку, ў клетачку. Але спачатку я хачу паспрабаваць скарыстацца мозгам. Як мы гэта зробім? Бярем погляд гэтага цмока. Можаш у галаве дзве каардынаты трымаць. Вось я прыблізна гэтак збіраюся паспрабаваць зрабіць. Нам зараз трэба прачарціць лінію погляду гэтага цмока, а потым супаставіць яе з лініяй погляду іншага цмока. Куды глядзіць гэты цмок? Туды. Раз, два, тры. Ага. Раз, два, тры. Раз. Во, вось тутака ён глядзіць. Вітанка Рыгана. Што мы сёння жарым, шаноўнае спадарства? У нас сёння ў якасці чагосьці зялёнага агурочкі салёныя з таўканіцай і з запечанай курыцай. Сёння ў мяне такая смачная вячэра, вы сабе проста уявіць не можаце. Ой, толькі зробленая таўканіца.
Вітанкі Пюрбаі, вітанкі Ціртхі. Мае цвярозасць трымаецца выключна на антыдэпрэсантах. Ну, бач, колькі яны ўсяго карыснага робяць для цябе. Махлярства смачнае. Дакладна смачнае. Вітанкі, Янчык, вітаначкі. Так, у нас вось гэтая лінія. І лічым тутака. Раз, два, тры. Раз, два, тры. Ага, і вось гэты калідор наўпрост да дзвярэй. Хутчэй за ўсё тое месца, дзе нам трэба паспаць, вось дзесьці на гэтай лініі. Зараз нам трэба знайсці цумока нумар 2 і паглядзець, куды ён глядзіць. Цумок нумар 2 у нас дзесьці вось тут, така, во-во. Пачынаем. Зараз тосты з сыром фарэлю зроблю. О, гучыць выдатна, смачна есці. Не, я ведаю, што нельга піць алкаголь, калі прымаеш антыдэпрэсанты. Я і кажу, гэта пабочны, але карысны эфект антыдэпрэсантаў. Раз, два. Тры, чатыры, пять. Раз, два, тры, чатыры, пять. Тэарэтычна нам трэба паспаць вось у гэтым месцы. Давайте паспрабуем. І мы бачым сон нейкі. Я вас не чую, але ведаю, што вы чуеце мяне. Я спрабаваў паразмаўляць з іншымі. Слухайце, я гэты сон ужо чуў. Яны былі злачынцамі. Гэта сюжэтны сон. Магчыма, нам зараз трэба будзе паспаць яшчэ раз. Трымаем у галаве, што вось тут... О, адкрылася! Ау! Бачыце, нават не малюючую мапу, тут лёгка можна вырашаць гэтыя праблемы. Ізі проста. Ізі. Гэта, дарэчы, вопратка пойдзе арыгане. Таму што арыгана ў нас злодзей. Ты глядзі, якая ў цябе цяпер вопратка арыгана. Цябе капялюш, літаральна, як у Робін Гуда, і гэткія шчаравічкі. Я плю, але па часе максімальна разношу, аднак сёння забылася зранку ўвечары выпіла, таму не нап'юся, хаця вельмі хочацца. Трымайся, Ціртхі. Я сёння буду цябе падтрымліваць, мы будзем рабіць утульнасць безалкагольным чынам. Всё будзе добра. Шо адразу зродзе ему я ў душы бард. Ну, не, глядзі, якія ў цябе навыкі. Забойства, кінжалы, ухіленне, стралецкая зброя, метальная зброя і бойка без зброі. Гэта не гэты самы. Арыгана ўсё яшчэ ў шпіталі. Халера, працягваюць трымаць арыгану. Спадзяюся, ўсё будзе добра. Праграма выратавання гаўнянага настрою Ціртхі. Так. Ну ты паглядзі, гэта ж гульня, літаральна суцэльны рэлакс. Яна проста нават гучыць так, што хочацца адпачываць. Бард-асасін. Ну, дарэчы, ёсць такое. Ого, а што гэта за песня гэткая? Так, мы, дарэчы, у новай мясцовасці. На гэтым паверсе мы ніколі не былі. І ў нас літаральна перад вачыма націскная пліта. Магчыма, зараз на нас выбегуць ворагі, таму трэба паглядзець, каб у нас усе былі падрыхтаваныя. Халера! Вось гэта непрыемна.
Вось гэта я разумею, супер непрыемнасць. Халера. Давайте. Трымаемся. Іх было 2? Новы ўзровень у пюра і у арыганы адразу. Instantly, як то кажуць. Павука было толькі 2, здаецца. А, не. Узгадваем, як тут біцца, таму што я насамрэч забыўся. У нас зараз, дзякуючы прамацоўцы, суперкарысная арыгана, таму што у яе цяпер ёсць навык хутка кідання. Яна можа сюрыкенамі літаральна закідваць варагоў. Ух, адбіліся неяк. Ау! У DOS 2 у ваўкала Ральфа крыўдзіў. Я учора забіла аднаго з сакрэтных босаў у кроўленай крывасісі. Там ёсць сакрэтныя босы? Кайфова. Глядзіць, там хтосьці ходзіць. А хто там ходзіць? Там штосьці здаравезнае ходзіць і незнаёмае. Давайте мы туды не пойдзем. Ну, для пачатку. Давайте ведаеце, як мы зробім? Мы ўвогуле выйдзем з гэтага паверху. А дзе мы? А, во дзверы. Халера. Яны зачыненыя дзверы. Нас не пускаюць на папярэдні паверх. Давайте тады схаваемся тут, і паспрабуем прамацавацца. Калі яно здаравезнае, незнаёмае, смачнае, ну... А, ідзе! Шо гэта такое? 0 пашкоджанняў арыгана. Яно нейкае павольнае, але нейкае супермоцнае. А што нам з табой рабіць, жэўжык? А! Ні халеры сабе ён! Так, ну фаерболы на яго працуюць. Сюрыкены супер неэфектыўныя. Не патрапілі. Зараз паглядзім. А, ну, ён рубаецца... Мячом ён рубаецца нармаль... Не, не нармалёва. Фактычна яго пашкоджваюць толькі крыты. Звычайныя удары ледзь чапляюць яго. А вось магія працуе нармалёва. Што гэта за халера? Слухайце, у гэтай гульні мне не хапае бестыярыя, каб вось пра гэтых жэўжыкаў яшчэ чытаць. Прычым пажадана, каб нататкі ў гэтым бестыярыі рабіў асабіста я. О, добрае пашкоджанне зараз былі. Ага! Які ж ты халера таўшчэзны. Асцярожна. Прапаную цікаць, а нам няма куды цікаць. Я ж кажу, нас на папярэдні паверх не пушчаюць. Я ўжо паспеў за гэтыя 2 тыжні забыцца, як націскаць кнопкі, таму зараз блытаюся, і нас літаральна ратуе тое, што ён супер павольны. Калі б тут яшчэ былі 2 павукі адначасова з ім, нам была б срака. Але вось зараз мы можам даць рады. Я нагадваю, мы на максімальным узроўні складанасці, і ўсе усялякія перашкоды па нам пашаць з усяе эмоцыі.
Бачите, 0 пашкоджанняў. Крытычны удар на 21. Во, ось гэта была здольнасць, і яна лупашнула на 50. Насамрэч варта было б гэтыя лічбачкі адключыць, таму што гэтак яно занадта казуальна адчуваецца. Было б нашмат цікавей зараз бегаць ад яго і не ведаць, што мы яго амаль што не пашкоджваем. Але гэта б лепш працавала, калі б у нас была магчымасць назіраць результаты нашых удараў інакш, то бок. Калі б, напрыклад, была пэўная анімацыя таго, што яны вось атрымалі пашкоджанні. Ворагі ў сэнсе. О! Ес! Адразу ж перагруз. Давайте перанесем сюды. Гэта што ў нас? Молат огра. Значыцца, гэта ў нас огр. Ты не ведаеш, што гэта за халера, якую нататку ты пакінуў. Здаравезная халера, якая актыўна намагаецца мяне забіць. Павольная, мае рогі і утрымлівае молат у руках. Дакладнасць мінус 20, моцнасць 36, то бок моцнасць удвая большая за тое, што ў нас зараз ёсць, але пры гэтым касое, што піпец. Не, лухта. Мне не падабаецца гэты малаток. Давайте паглядзім, што ў яго было у мяху. Ключик залаты. Залаты ключик. Мяса, мяса, мяса. Выдатна. Гэта будзе у нас мех для ежы. Тут у нас паходні. Нармалёва, слухайце. Досведу за яго далі не тое, каб шмат. Божух, наколькі тут месца. Які трындзец. Пусціце нас захаванне зрабіць. Таму што нагадваю, што раз тое, што я перагульваў пэўную частку гульні, то бок фактычна ад самага пачатку да таго месца, дзе мы спыніліся, я даведаўся, што нават на высокім узроўні складанасці мы можам захоўвацца у які заўгодна момант. І як на мяне гэта не цікава, таму мы будзем захоўвацца выключна на камянях, і калі будзем паміраць, нас будзе адкідваць на камяні, і захоўвацца мануальна мы будзем толькі напрыканцы стрыма. Будзем увесь час мазаць, затое моцна. Трэба адразу біць міма. Філасофскі. Мой рэдактор казала, што засталося няшмат рэдагаваць беларусізатара Outlast. Таму ў гэтым месяцы будзе абнаўленне беларусізатара Outlast. Так, версія 1.1. Это сур'ёзны падыход. Так, прамацоўка. Пюрбаю. Давайте укінем у мячы, каб ён больш актыўна рубаў. І у абладункі. Тэньшык. Супер прамацаваныя булавы. Давайте працягваць. Опа, плюс здароўе. І у абладункі таксама варта закінуць. І аргона. Аргона у нас спецыяліст па метальнай зброі. Калі ўсё ўкінем, атрымаем яшчэ плюс сілу. Калі сюды трошкі закінем, будзе плюс спрытнасць. Спрытнасць у нас і без таго файная. Файная. Таму што, бачыце, на 24 узроўні у нас хуткамітанне дадалося. Хуткасць кідання усялякага кідальнага павелічана на 50%. Таму хуткасць нам не тое, каб трэба, а вось хуткасць, ось сіла, магчыма, варта і
павялічыць. Давайте няхай у нас будзе сила +1. Бойка без зброі таксама хуткасць. Сила +1 у арыгана. І раліф у нас прамацоўвацца будзе... А, ён надойчы прамацаваўся ўжо. Окей. Калі пачынаеш гульню, ёсць дадатковыя опцыі захоўвання выключна на крышталях і аднаразовыя крышталі. Ну я не бачу гэткага. На пачатку гэткага не было насамрэч. Я б заўважыў. Магчыма, гэта дадалі менавіта ў другой частцы, калі аматары, калі фанаты раскрытыкавалі занадта казуальную казуальнасць. Смачна есці. Ниндзя паела таўканіцы з курыцай. Таўканішка атрымалася просто... Таксама бачыце, пры першым праходжанні мы не знайшлі скарб. І гэты скарб ніяк нам не дапамагае выжываць насамрэч. Ён просто займае месца, і ён залаты. Гэта, як я разумею, просто такое ускладненне. То бок у цябе робіцца інвентара менш, каб на канцы стрыма у цябе стрыма. На канцы гульні у фінале у цябе быў скор трошки вышэй. Гэта для ўсялякага задротства. Так, зараз нам трэба парабіць зёлак. Ось так. Робім хілку. Робім супрацьяддзе, таму што павукі тут таксама ёсць, як мы даведались. І яшчэ одну хілку. З магіяй, дарэчы, мы сёння будзем эксперыментаваць, таму што ідучы па-новаму, я больш свядома прамацоўваюся, і ў раліфа ў нас да халеры прамацаваная магія паветра. Навошта вы спытаеце мяне на магія паветра, калі ў нас заклёнаў на магію паветра амаль што няма? Як вы бачыце, у нас ёсць 3 заклёны, якія не адкрытыя. А гэта ўсё дзеля таго, каб мы маглі скарыстаць нябачнасць. У нас ёсць заклён нябачнасці, а сярод ачывачак ёсць ачывачка ударыць ворага ў спіну. Сёння мы будзем эксперыментаваць з гэтым. У мяне адразу ўзніклі 2 светлыя думкі наконт забойства другого сакрэтнага боса. Одну просто рэалізаваць, але падазрую, разрабы забанілі, другі вельмі цяжкі шлях. Ну, вядома, забанілі. Справа ў тым, што я перакладаю ліцэнзію GOG, ну як ліцэнзія пад піраткай. Табе ж пірацкую версію. Не, яна мусіць працаваць. GOG-версія мусіць быць сумеснай, так бы мовіць. Сумясцімай. Хто хоча жэрці? Пюрбай хоча жэрці. На табе, пюрбай, пажэрці. Все, астатнія могуць спакойна сабе перасоўвацца. Вы паглядзіце, як прышпільна апрануты раліф. Халера, блахасты прыбег. Усе вітанкі ад ніндзі і блахастага. Капелюх чаклуна, дуплет фіялетавы, скураныя нагавічкі, такі ўвесь мах-мах. Вітанкі вам з чаціку. Так, давайте возьмем походню свежую. І не наелася, трэба ў мяне скрасці. І давайте... А! Що гэта было? Чулі? Там штосьці націснулася. Давайте уважліва глядзець пад ногі. Що тут націснулася? Що гэта за гук быў? Сабака глядзіць на вячэру і робіць выгляд, што ён самы мілы, паслухмяны, няшчасны пес. Arechana podkreślenie każe. Padzali se smekolikemi.
Дык іх да халеры, іх не абавязкова цягнуць у мяне з гэтага самага сталеркі. Што націснулася? А? Што гэта? Што гэта такое? Pingwin, Arechana podkreślenie karze, zaciużoj talerki smecznej szaje. Kataćki potwierdzac. Окей. Прогулянка, то бок шпацыр. Тут мы ходзім па коле, але пры гэтым мы чуем, што за сцяной дакладна штосьці ёсць і штосьці клацае, калі мы ідзем пэўным маршрутам. Капец. Можна паспрабаваць ударыць, калі ён павольны. Гэта пра балахастага ці што? Не, так з гэтым праблем няма. Цяпер у нас ёсць нябачнасць, таму зайсці ў спіну няма ніякіх праблем. Тут така за сцяной штосьці ёсць. Давайте уважліва агледзім сцены. Pingwin, Tirthe karze, jonne blachasty. У вас састарэла інфармацыя. Ён дакладна блахасты. На сценах нібыта націснуць нічога нельга. О, чулі? Клац. Клац. Магчыма, нам трэба прайсці нейкім маршрутам, каб всё яно клацнула, і гэткім чынам адчыніліся дзверы. Я думаю, сакрэт вось у гэтым. Клац. Furre podkreślenie by karze, abzimy blachasty. Kto prysutniciaje na strymi, fajomir kewenni pra naszage prygeżankage pingwinę. Нібы пасткі націскаєш. Ну так. Гучыць непрыемна. Але. Во, ось тут яно націскаецца. Магчыма, слухайце, трэба паспець націснуць. Не. Таму што калі мы націскаем гэтую супер незаўважную халера пліту, якую літаральна не бачна, яна на некаторы час робіцца неактыўнай. То бок, магчыма, трэба паспець націснуць усе гэтыя пліты за пэўную невялічкую колькасць часу. Стаў каля лужыны, мне па калена, зробіш шаг, заб'ю. Шагнуў. Гэта яму просто прыгод не хапае. Клац. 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 Дзесьці яшчэ мусіць быць клац. Складана. Дарэчы, трэба памятаць, што ў гэткіх месцах можа вылезці тэнтаклі. Я ўжо забыўся, што за гэтым трэба сачыць.
Карацей, гэта загадка пакуль што незразумелая. Давайте пойдзем сюды. І там у нас штосьці чаўкае. Гучыць непрыемна. Што гэта за гук? Прымарныя залі. А што значыць прымарныя? Я ўжо забыўся. Пайшла ў душ, не памірайце. Будзем намагацца. Ён яшчэ не ведае пра мыццё ў панядзелак. Літаральна перад намі за дзверу штосьці гучыць. Гэта нашыя старыя знаёмыя. Але яны нейкія трошкі больш хуткія. Але не мацнейшыя. Ну. У сэнсе моцнасці яны абсалютна аналагічныя. Просто іх шмат. Ну слухайце, магчыма, яны трошкі больш шпаркія. І іх да халеры. Тут іх цэлы пакойчык быў. Апошнія? Усіх парэзалі. Колькі ж ежы. Карацей, гэта ў нас пакойчык ежы. Насамрэч. Столькі ежы, што нам аж не лезе. Што там яшчэ адзін з'явіўся? Чакайце, яны там спаўняцца ці што? А ты адкуль узяўся? Яшчэ адзін. Адкуль вы павылазілі? Pingwin, Kirtha każe, potrzebuję demaćki na tydni. Дарэчы, Ціртхі, ты просто прапусціла. Сёння зранку у нас быў стрым, і на гэтым стрыме я паглядзеў таго картографа, якога ты запрапанавала. То бок твою дэмачку я ўжо агледзеў. Вітамкі ежа. Прывідныя? Магчыма. Мо яна робіцца неактыўнай, пакуль ты не націснеш на няправільна. Так, ёсць такая імавернасць. Але гэта трэба будзе тэсціць. Гэта мы дазнаемся толькі ў будучым. Бацюхны. Лабірынт вар'яцтва, карацей. Перад тым, як лезці ў лабірынт, нам трэба знайсці каменьчык. Па стану на зараз нашая задача знайсці каменьчык. Каб зрабіць захоўванні, пасля чаго можна будзе... Яны там літаральна спаўняцца, ці што, ці як? Ты адкуль вылез? Ну, слухай, яны там літаральна спаўняцца. Давайте пакуль закрыем. Карацей, у нас ёсць бясконцая крыніца ежы. Тут можна прамацоўвацца, пакуль не лопнеш. Бясконцая крыніца ежы. Глядзела запіс, але не дайшла, як гульня. Спадабалася. Мне трошки не зайшло, што менавіта картаграфічнасці там
не так шмат, яна ў асноўным просто падстава для таго, каб швэндацца і размаўляць з мясцовымі. Тым не менш, прышпільненькая гульня. Хтосьці там перасоўваецца. І дзіўны паверх, тут да халеры месца. І невядома навошта столькі месца. Воу, крабікі. Крабікі гэта добра. Штосьці адкрылася. О, добрай раніцы. Чым магу дапамагчы? Якія ж мы касыя. Толькі арэгана заўжды трапляе. Усе іншыя маюць імавернасць не патрапіць. Бронірованая халера. Так, і що тут у нас? О! Сакрэт. Гэта пойдзе арэгане. У арэганы ёсць цэлая скрынька з бомбамі. У нас, глядзіце, тут 4 электрычныя, 5 вогненных, 2 атрутныя і 2 марозныя. Яшчэ да халеры усялякіх стрэл. Яно нават і не ўмяшчаецца. Давайте вось гэтак зробім. Яшчэ мы знайшлі атрутнае лязо. Які кінжальчык з абмежаванай колькасцю выкарыстанняў. Супер, мабыць, карысная рэч. Калі сапраўды пакойчык з бясконцай ежай, памятаю пра пакойчык з бясконцым досведам, так можна просто там адразу яе забіваць і есці, і забіваць і есці. Літаральна ў тым пакойчыку. Ну, шкілеты яны з'яўляюцца павольней. О! Гэта у нас малошнік. Літаральна за сцяной штосьці чаўка, і здаецца, гэта крапс. Гэта гукі крапса. Зала вагню. Штосьці мне туды ўжо не хочацца. Паспрабуем штосьці пакласці сюды. Нічога не адбылося? Калі ёсць паходні трымальнік, у якім няма паходні, варта туды паспрабаваць уставіць паходню. Калі ёсць ніша, у якой не ляжыць лут, варта туды паспрабаваць дадаць лут. Гэта заўжды можа быць сакрэт. Паслядоўнасць. Зноўку націскныя гэтыя самыя. Зараз будзем біць краба. Магчыма, рэчы з зарадамі перазараджаюцца на крышталях. Нам, блин, гэта зусім казуальна. Супер лязо, якое можна перазарадзіць у які заўгодна момант. Крабік прыгоженькі. Ідзі ў сраку. Ён шчыпаецца супер моцна, таму асцярожна, Мансім. Наколькі я ведаю, дарэчы, за огра ёсць ачыўка. То бок літаральна гэта адзін з моцных ворагаў, які адзначаны. Халера, там яшчэ адзін краб. Давайте адбяжым. А дзвюх мансіць будзе незручна.
Врагоў трэба размяркоўваць. Каб яны не маглі цябе заціснуць. Мінус крабік. І там я бачыў яшчэ аднаго. Але ёсць імавернасць, што ў нас нават крабсы тут генерыруюцца бясконца, спаўняцца, то бок. Крабік. Цяпер не забыцца забраць той сірукен, якім я не патрапіў. Ідзе ў сраку. Ідзе ў сраку. Карыстаемся тым, што аргана можа літаральна спаміць усялякае непрыемнае лятучае. Мы, дарэчы, не пайшлі ў той пакойчык, што леваруш ад уваходу. Нагадваю, што наша асноўная задача знайсці каменьчык. Альбо, магчыма, адчыніць дзвер на папярэдні паверх, каб зрабіць захоўванне, каб можна было бяспечна эксперыментаваць з наўколлем. Давай, давай, ідзі ўжо. Смачна мне есці. Паходня ў нас пакуль што хапае. Там адчынена, давайте пакуль што зачынім, таму што калі там спаўняцца крабсы, гэта будзе трындзец. Вось тут мы выйшлі, і тут у нас нейкі пакойчык трошки з павучкамі. Трошки. Грибочок. А, я бачу, там павук стаіць. А, ён не адзін. Рэт-рэт. Мінус павук. Дзякуючы таму, што мы да халеры моцныя, мы ўжо можам даволі хутка іх забіваць. Я насамрэч ужо звык, што мы змагаемся з крабсамі, якіх забіваць трэба паўгады. Таму павукі літаральна развальваюцца аж хутка. Пахіліліся. Хух. Але два трэці павук прыбег. Які непрыемны паверх. Тут нашмат больш варагоў. Давай. А, яшчэ адзін. Скатыняка. Мінус. Настэншык стамілася. Якія ж яны шпаркія-то. Ух, тэншык. А, таму што яна галодная, таму і стамілася. Стамілася тэншык. І трэба пагенерыць ману раліфу. Напружана, напружана такое непрыемнае павуковае месца. Що у нас тут схавана? Шабля нейкая. Давайте паглядзім, що за яно. Абардажная шабля. Мячы, сила 19, хуткасць 15. Сила 19, хуткасць 15. То бок яна значна лепш за наш меч.
Выдатна. Віншую, Пюрбай, у цябе новая зброя. Так, сапраўды Рэгана таксама хоча есці. Смачна есці Рэгана. Можна яшчэ загадзя нагадаваць трошки невялічкім грыбочкам. Раліфа, все наедзеныя. Каменьчыка ўсё яшчэ няма. Нельга трымаць галоднай гэткага хобіцца. Глядзім на сцены, каб упэўніцца, што няма ніякіх сакрэтных кнопачак. Здаецца, няма. Здаецца, няма. О! Кавалак мяса. А, вось гэта, дарэчы, важны момант гульні. А ежа тут ёсць розныя кавалкі мяса. І адзін з найбуйнейшых кавалкаў мяса выглядае у нас вось так. І гэты велічэзны кавалак мяса гэта нага пацука. Здаравезны кавалак мяса гэта нага пацучка. Пацук наравік. Цікава будзе сустрэць іх у будучым у жывым выглядзе. Пусціце! Упусціце! Зала вагню. Ці з'явіўся тут крабік. Ёсць імавернасць, дарэчы, што яны не той каб спаўняцца, проста іх да халеры. І здаецца, што яны спаўняцца. Але... Не, слімакі дакладна спаўніліся, таму што тое месца мы прайшлі цалкам, і ў нас проста за спіной з'явіліся два дадатковыя слімакі. Значыць, яны спаўняцца ўсё ж такі. Яны ў жыцці не маленькія, бабуля ў цемры аднойчы прыняла пацука за тлустага чорнага кота. Не, я разумею, але ўсё ж такі гэта не памерам з карову. А тут такое адчуванне, што яны літаральна з карову памерам. Так, што ў нас тут? Паслядоўнасць. Ну, гэта выглядае як пастка насамрэч. То бок нейкі шлях, які трэба прайсці пэўным чынам, каб здабыць штосьці карыснае. Зала вагню. Ну, трэба захавацца. Перад тым, як лезці ў гэткія месцы, трэба захавацца. Ці ёсць у нас штосьці на сценах? О! Опа-на! Ось гэта зараз было прышпільна. Раптам выявілася, што ёсць не толькі гэткія кнопачкі, як мы бачылі, а яшчэ і бачыце плітка з іерогліфам. Вітанкі, Тэншык. Бедны сабак страціў надзею, вылізвае падлогі. Тэншык просто... Глядзі, як ты апранутая. Хітынавая маска, хітынавага нагавіцы, брыганціна, плашч паляўнічага. Выглядаеш шыкоўна, насамрэч. Так, а што гэта за месца такое? Сховішча кулі. І тут націскная плітачка. Бляха, мне трошки не падабаецца. Трошачки не падабаецца. Выглядае насамрэч не як сакрэт, а як сакрэт-пастка. Ну добра, мы... А! Это портальчик. Окей.
А чаму ён нас не тэлепартуе? Гэта нейкі тэлепорт, які нас не тэлепартуе. А чаму? Алло? Упершыню, калі шчыра сутыкаюся з гэткай сітуацыяй. Давайте уважліва глядзім сцены. Цікава. Давайте паспрабуем кінуць каменьчык. Каменьчык знік, дарэчы. І дзе ён з'явіўся? Мы кінулі каменьчык, і нам трэба... Давайте яшчэ кінем кавалачак мяса які. І гэткім чынам мы будзем адсочваць, куды вядзе гэты тэлепорт. Незразумела, чаму на нас ён не спрацоўвае, але... Тэньшык жук. Ну так. Прыгожанькі жук. Знайшла нейкага ляснога ўзроўню складанасці спосаб вырашэння праблемы, праз якую і запускаюцца грымрокі. Залечу на 30 хвілін і выдалю. І нас не тэлепартуе каменьчык з жар. Хутчэй за ўсё гэта проста тэлепорт, які працуе ў адным напрамку. То бок гэта выхад. Не ўваход, а выхад. Не зусім зразумела, але цікава. Я зразумеў, што яно не запускаецца. Рабіць налады гульні гэтак жа цікава звычайна, як гуляць у гульні. Таму зараз сапраўды нагуляешся. Паўкоў не з'явілася. Мне насамрэч не падабаецца ідэя таго, што ворагі могуць наўпрост спаўніцца. Да гэтага мне супер падабалася той факт, што ось мы варагоў забілі і ўсё. І паверх чысты, можна па яму хадзіць спакойна, расслаблена. А тут, бачце, слімакі халера. Давайте, дарэчы, да іх зараз яшчэ раз зойдзем, паглядзім, ці наспаўнілася новых. Так, чуеце? Поўзаюць. І у іх да халеры. То бок яны там адкульсьці вылазіць. Рыкнуў на мяне. Нагадую ўжо няшчаснага. Прывідныя залі. Ці там ёсць хтосьці? Падазраю, што прывідаў трэба біць магіяй. Ага, чую. Гэта не зусім прывіды, гэта вось гэтыя жэўжыкі. Пакуль што трошкі дзіўная лакацыя, трошкі дзіўны паверх у тым сэнсе, што тут проста да халеры варагоў. Просто піпец колькі іх. Карацей, давайте пойдзем у той пакойчык, дзе мы забілі крабсаў. Ён, прынамсі, здаецца невялічкім, магчыма, там разбярэмся дастаткова хутка. Дзіўны паверх? Дзіўны. Цяпер трэба уважлівей аглядаць сцены, таму што мы знайшлі яшчэ адзін спосаб актываваць сакрэты.
Зашмат без захоўвання ў гойса. Ну давай паглядзім яшчэ раз. Здаецца, няма там нічога. Там вось гэтая націскная плітка, якая опусціла рашотку. І ўсё. Є ніякай магчымасці павярнуцца. О, я чую каменчык. Халера, ён зачынены. І гэта відавочна не тая адтуліна, якая нам трэба. У нас ёсць залаты ключ, а тут нейкі бронзавы трэба. Так, ці ёсць тут каменчык? За сцяной я чую крабса. Бачыце, нам трэба нават захоўванне заслужыць. Інакш нам нават захавацца не дадуць. Я сумаваў па гэтай гульні, яна такая безжальная і таемная. Падабаецца. Ну шо, сколько яму партал? Телепартуемся кудысьці? Тут, здаецца, сакрэтаў больш няма. Толькі за сцяной чую крабса. Хутчэй за ўсё, адразу як мы скочым у партал, на нас кінецца штосьці. І ёсць такая імавернасць, што мы адразу памрэм. Ну, то бок не адразу, але непазбежна. Таму што тут хопіць 2 павукоў, каб заціснуць нас у куце і пазбіваць. Слухайце, а калі мы скастуем нябачнасць, крабс. Ці нябачныя мы зараз? А, во, нябачныя, дарэчы. Гэта шматпавярховы тэлепорт. Трошкі незразумела, як выскачыць з яго кудысьці ў іншае месца, акром таго, з якога мы ось пачынаем. У скрыпторыум, ухваляю скрыпторыум, мне спадабаўся. Так, ось дзверы адчынілі. Дзверы са слімачком. Халера. Бляха, яшчэ раз не патрапіў па слімаку. Хоба. Штосьці мусіла адкрыцца. Там быў пакой з кнопкай. Крабс таксама скаставаў нябачнасць. Вось адсюль пачыналі. О, цяпер у нас ёсць магчымасць пайсці да крабса. Але, шчыра кажучы, я не дужа зацікаўлены. У нас ёсць магчымасць пайсці да крабса. Але неяк сыкатна ў гэткім вузкім калідорчыку да яго ісці. Гэта ж жорсць будзе. Але прынамсі гэта нейкі прагрэс, гэта нейкі праход, з якім мы можам даць рады. Крабік. Крабік. Ён не хоча, як слімак,
крабік. Мы не ведаем, колькі іх там, таму я асабліва рызыкаваць не буду. Мансим. А, не поспел трошки. А. Пакой з кнопкай, кнопка збоку. А гэта дзе? Што маеце на ўвазе? А, я подпалился. Сам себе подпалил. О, минус крабс. Так. Ключик. Слухайте, спадзяюся, гэта тое, што нам трэба. Калі гэта тое, што нам трэба, я буду зараз супер задаволены. Вось гэткіх адчуванняў я хацеў ад гульні. Каб нават за захоўванне трэба было бароцца, змагацца. Ес! Е! Віншую, шаноўнае спадарства. Захоўванне ёсць. Калі тебе кидала по порталах, ты павярнуўся, здаецца, была кнопачка. Зараз павернемся. Зараз даследуем гэтае пытанне. Захоўванне ёсць, таму цяпер можна эксперыментаваць. Там я бачыў галаву, а вось кнопачкі насамрэч не бачыў. Гэта ўваход, гэта жэўжык. О, кнопка, сапраўды, ёсць кнопка. А! І гэта кнопка кінула па нас атруту. О! Пюрбая атруціла. Вось такая кнопачка выдатная. Дальше трэба паесці. Вось вам і кнопачка. Асцярожней трэба з кнопачкамі. Это ж падзямелле. Карысная кнопачка. Дзякую. Менавіта. Ну і ўсё, здаецца, больше ніякіх прышпільных кнопачак тут няма. Захоўванне ёсць. Давайте яшчэ тут агледзім. Ага, наступны ключик трэба. У нас ёсць залаты ключик, а гэткіх проста ключикаў мы не трымаем. Давайте тут пакуль стаім, зробім супрацьядзеў. Пакуль ёсць магчымасць. Одно пюрбаю, одно тэншык. Вось так. Карацей, туды далей пакуль не ідзем. Окей. У нас, акром гэтага шляху, яшчэ да халеры усялякіх шляхоў. А! Ты адкуль узяўся? Я выбачаюся, але ты адкуль вылез, скатыняка? Мне не падабаецца гэтая практыка, што ворагі
знікаюць і з'яўляюцца наўпрост. Мне такое не падабаецца. Мінус крабік. Що тут яшчэ з'явілася? Давайте, радуйце мяне. Трэба тыкаць патрэбныя кнопачкі, а непатрэбныя не трэба. Гучыць насамрэч разумна. З улікам таго, колькі мы часу вытрачаем на забойства кожнага аднога крабса, мне аж хочацца рэгулярна захоўвацца, таму што... О, вітанкі. Таму што, ну, мы так будзем губляць часу да халеры. Ага. Каменчык. А! Не халеры сюрпрызы. Карацей, гэта не націскная пліта, каб падняць гэтую бездань. Гэта націскная пліта, каб запуліць табе фаерболам у вочы. Мяркую, трэба паспрабаваць зваліцца ў яму. О! Мы забілі крумкача выпадкова. Мы зваліліся на галаву крумкачу і забілі яго. Ухваляю. Нейкае новае месца. Давайте пакуль што даследуем яго на прадмет варагоў, а потым паглядзім, ці ёсць тут... О, шлёпанцы. Потым паглядзім, ці ёсць тут сакрэты. Ух, халера, вось гэт зараз непрыемна. За звычайным крумкачом, як вы там бачыце, ёсць крумкач электрычны. А электрычныя крумкачы адбітыя на всю галаву. Чым глыбей, тым далей ад уваходу, ад выхаду. Не, мы спускаемся ўніз. То бок нас на дырыжаблі закінулі ўверх, на вяршыню гары, і мы спускаемся ўніз. І там унізе выйсці. Там найбольш небяспечныя мясціны, але пры гэтым там жа выйсці. Электрычны крумкач. Бачыце, што ён халера робіць? Ідзе ў сраку. Ён моцны скатыняка. Лупашце. О, адбіліся. Бачыце, пюрбай ледзь жывы. Хілімся. Трымайся. Ух, адбіліся.
Вітанкі Декамацу. Цяпер ужо тэншык ледзь жывая. Гэта было небяспечна. Селянскія брыджы. Няхай у нас далей арыгана будзе ў павязцы набедранай. Настегнанай. О, я чуў яшчэ крумкача. Колькі ж іх тутака? О! Дзякуючы таму, што арыгана суперхутка кідае прадметы, мы цяпер можам чыста ёю забіваць варагоў. Во, чыста арыганы залупашылі. Да гэтага без павязкі была. Ну, нас увогуле закінулі сюды ледзь не голых. Мы сабе літаральна найбольш простыя нагавіцы тут знайшлі ўжо ў падзямеллі. Бачу тэлепорт. О, бачу зёлкі. Божух, наколькі тут месца. Дзверы? Скрынька, вау. Скрынька, гэта добра. Давайте адбяжым на пачатак. Там я адчуваю сябе больш спакойна. І паглядзім, што ў нас у скрынцы. Лекі, дарэчы, у скрынцы. Гэта што за панацея? То бок нейкі суперлікавальны прадмет? Што значыць панацея? Цікава, цікава. Няхай будзе. Бяром. Так, трэба хілак панарабіць, дарэчы. Здавайце пляшкі. Раз. Два. Тут дзве хілкі, тут одна хілка нармалёва. І тут одна. Ад усяго. Ну, не, я разумею, што панацея гэта значыць суперлек, які ратуе ад усяго. Але што ён у нас тут робіць, невядома, таму што адзіны негатыўны эфект, з якім мы сутыкнуліся, гэта атрута. Што яшчэ ён можа лікаваць? Невядома. За сцяной піпец колькі ўсяго варушыцца. Так, у нас згасае паходня. Шо у нас тут за нататка? Найзаходнейшае. А я, шчыра кажучы, нават не ведаю, куды тут захад. Шо? Криптографы? Ну, кинь спасылочку, разберемся. Кшталту плацеба. Не, плацеба гэта зусім іншае. Панацея гэта суперлек, а плацеба гэта фейкавы лек. Плацеба гэта рэчыва, якое не робіць аніякага эфекту, але табе здаецца, што ты лікуйся, і праз гэта ты лікуйся. Яшчэ ніжэй можна скокнуць. Бляха, мне цікава. Давайте выкараскаемся. А дзе мы? А, во, мы тутака.
Давайте паглядзім, ці не з'явіліся тут яшчэ крабсы. Здаецца, не. Давайте зробім захоўванне і яшчэ ніжэй скокнем. Мне раптам стало цікава, наколькі глыбока гэткім чынам можна залезці. Вітанкі, крабс. Ау! Ау! Телепорт ёсць, ежа ёсць. Ёсць калідорчык. О, глядзіце, агуркі! Агуркі! Вітанкі, агурочкі. Хутчэй за ўсё трэба націснуць на вось гэтую плітку і нам адчыняцца дзверы. А чым кепска галоўная выніка? Ну, гэта ў тым выпадку, калі сапраўды ў цябе хвароба ўяўная, то бок ты можаш сябе пераканаць, што вылікаваўся, і ты вылікаваўся. Але хваробы не заўжды ўяўныя. Так, давайте скрыньку выкинем. А, я не тую скрыньку, дарэчы, выкінуў. Ёсць хваробы сапраўдныя, і ў выніку лікавання з дапамогай плацэба цябе заб'е. Іх прыход быў перадбачаны, но вядома, я быў упэўнены, што мы яшчэ сустрэнемся з гэтымі скатынякамі. Дарэчы, гэткіх дзвярэй мы пакуль што не бачылі. Это ўсё упершыню. А як іх забіваць-то тут? В тым сэнсе, што тут даволі мала месца. Ніхто не хоча есці? О, слухайце, арыгана голодная. Давайте арыгану нагадуем ногой пацука. Смачна есці арыгана, смачна есці пюр, раліф, в сэнсе. А пюр і тэншых пакуль што не хочуць. Ну що, спрабуем? Так, сапраўды адчыняюцца дзверы і пачынаецца мяса. Яны проста моцныя. А, і нас заціснулі ў куце. І ўжо кагосьці забіла. Не, огурки занадто моцныя. Огурки занадто моцныя. Дарэчы, у нас ува ўсіх ужо 8 ўзровень. Жарем щось зеленое. Толканица с огурочками и с смаженной курочкой. Социальный кайф. Окей, тады давайте не экспериментовать. Будем з нашего старого доброго знайомого лупашить. Крабса. Дякую, дякую. Супер смачно. Только что засмаженная курочка, только что зваренная толканичка. Суцельный кайф.
Я чую там яшчэ крабса, дарэчы. Ау! Сам падставіўся пад удар. Шановне господарство, можна трапляць? О, добили. Хутчэй за ўсё, гэта далёка не апошні крабс. А што тут увогуле? Уход мага. О, глядзіце, колькі іх. Што найменш 2. Ау, патэншку лупанула боляча. Ау, зноку патэншыку. Слухай, крабс, ты задзёб. Мінус скотыняка. Хілім. Хілім. О, гэты ўжо прыбег. Поскудь. Дарэчы, у нас мана скончылася. Як зараз арэгана прыгожа крытанула, насамрэч. На 40. Паляцеў. Памры ўжо. Смаколік. Мінус смаколік. Ух! Давайте заберем ножа, якога я згубіў трошки. Оба. І захоўванне. Дарэчы, зробім, пакуль мы тут побач. Так, аднавілася магія. Цяпер будзе трошки прасцей. Там бакочак называецца выхад мага. Што б гэта значыла? Тут таксама можна скочыць уніз. Чамусьці мне здаецца, што гэтая халера нам запуліць фаербол у вочы. Вось чамусьці мне здаецца. Не ведаю чаму. Бляха, не паспеў адбегчы. І цяпер яна пастаянна запускае. Штосьці мне не падабаецца. Бяжым! Оба! Мы здабылі нейкі вогненны меч, які таксама мае зарады. І мы здабылі заклён. Вогнекуля, магія агню 13. То бок вось гэта, здаецца, сапраўдны фаербол.
Мне казалі, што вось тое, што карыстаюць, тое, чым я карыстаюся, гэта не сапраўдны фаербол, а вось гэта ўжо дакладна сапраўдны фаербол. Але мы ім не зможам карыстацца, таму што ў нас магія вагню ўсяго толькі 4. Ну, тым не менш залуталіся. Нейкі меч, новы заклён, гэта добра. Давайте пойдзем, зробім захоўванне, таму што нас трошкі пашкодзіла. Працягваем даследаваць пакойчыкі. Яшчэ трэба памятаць, што ў нас ёсць пакойчык са слімакамі, за якім ёсць пакойчык з тэлепортам. Пасля таго, як мы забіваем усіх слімакоў, там ёсць нейкі халера тэлепорт. Мінус слімак. Мінус слімак. Всіх порубали. Хутенько, эффективно. Просто хоп-хоп-хоп, чоп-чоп-чоп. Свежую походню возьмем. Тут нічога націснуць нельга. А, гэта вось лабірынт вар'яцтва. Ожухна, у гэтым памяшканні, я так разумею, кампухтару будзе цяжка. Таму што ўсё гэта крыніцы святла, якія тут апрацоўваюцца карэктна. То бок усё гэта свеціцца. Нельга агурковым візам падмануць, дарэчы, хутчэй за ўсё можна. Слімакоў чубіша на рыбалку калі? Паглядзім. Пакуль што ў нас, бач, ёсць лабірынт. Так, откинула на пачатак. Откинула не на пачатак. А як гэта памятаць, шаноўнае гаспадарства, гэта ж трэндзец. Як гэта можна ўтрымаць у галаве? Так, это на тое ж самае месца нас закидывае. Трэба маляваць мапу. Паглядзім, паглядзім. Агроўжаючы норм стэлс у цяпліцах за лісцем. Стэлс скотынякі. Мапу, вядома, можна нам намаляваць, але гэта неяк нудна. Так, тут у нас откидывай на пачатак. Тут только сярэдзіна. Ад сярэдзіны куды нам можна? Вось так закидывай сюды. Гэта я ўжо ведаю. Сярэдзіна. Праворуч. Лухта. Наўпрост. Ужо лепш. Зноўку сярэдзіна. Леваруч. Лухта. То бок трэба наўпрост лупашыць. Наўпрост. Права, лева, наперад. Наперад. То же самое место. Лево. Лево.
Лево. О, там ключик зяє. Нам 100% треба до ключика. Лево. Там у нас ключик. Середина. Туди не, сюди. Знову лево. Лухта початок. Знову середина. Слухайте. Гэта трошки тупик. Я, здаецца, паспрабаваў усе магчымыя варыянты. Мапу, дарэчы, трошки складана намаляваць яшчэ і таму, што мы не ведаем, што гэта ўвогуле, як выглядае памяшканне. Не факт, што яно прамакутнае. А, гэта вось там у нас сярэдзіна. Вось гэта тая ніша. А вось гэта нас закідвае ў сярэдзіну. Тут просто трэба трымаць у галаве, што куды закідвае. Так, давайте адсюль паспрабуем. Гэта нас закідвае вось у гэтае ж месца. Выдатна. Гэта у нас закідвае на ўваход лухта. Не падабаецца. Гэта максимально нецікавы варыянт. Гэта ўваход. Гэта так, сюды. Гэта сярэдзіна. Гэта нас закідвае сюды. І у нас тут ёсць месца. Гэта нас закіне зноўку ў сярэдзіну. Гэта куды вядзе? Зноўку сюды. А, таму што гэта вось яно і ёсць. Сярэдзіна. Назва лабірынта дакладная, то бок гэта сапраўды лабірынт вар'яцтва. Слухайце, я тут падумаў. Нам жа ж яшчэ трэба агледзець сцены на прадмет сакрэтаў, таму што калі тут яшчэ нейкая схованка з сакрэтам ёсць, то гэта аўтаматычна плюс 10 да вар'яцтва. Давайте оглядим. Здаецца, няма. Давайте упэўнимся. Таму што я насамрэч не здзіўлюся зусім. Гэта супер лагічна. Пакуль ты сканцэнтраваны, вся ўвага сканцэнтраваная на скоках па халера тэлепортах, яшчэ зрабіць вось гэткую нейкую непрыемнасць, што насамрэч, каб прайсці, трэба абавязкова яшчэ штосьці на сцяне націснуць. О! Я казаў, а я казаў.
Yes. Ключик. Оу, є. До речі, мені подається, ці напрямки телепортації у нас позмінялися трошки. Мені подається, яшчэ ось там треба. Там 100% некий секрет. Я хочу. Я ось туди хочу. Я хочу туди. Так, это уваход. Это так само уваход. Магільшка аж накрила. Мені просто подобаються секрети. Я люблю секрети. Секрети это файно. Секрети, скарби. Это шиковане. Там натурально отъехала стеночка. Это значит, что туди треба пролезти. Давайте, до речі, упевнимося. Ще одна хлера кнопочка. Кайф. У тим месцы, якое мы адкрылі з дапамогай кнопачкі, знайшлася яшчэ одна кнопачка, якая зараз нам дазволіць пралезці у сакрэт. Я на 100% упэўнены, што яно гэтак і працуе. Во. Сакрэт знойдзены. Мы знайшлі нейкія каралі. Павялічвае колькасць досведу на 25%. Давайте апранем гэта Арэгані. Добро ноч, Арэгані. Мы вось для цябе знайшлі каралі. Цяпер ты яшчэ з каралямі глядзі. Оба. Подвеска адлюстраваных душ. Павялічвае колькасць досведу на 25%. Будзем прамацоўваць Арэгану. Табе трошки ежы. Пеншик так само. І тут по яму. Супер прышпільны лабірынт, мне спадабалася. Ухваляю максімальна. Слімаку, дарэчы, няма. Холера, ежа ўжо не лезе ў кішэнькі. Божухна. Сюды, дарэчы, таксама трэба будзе залезці. Гэты пакойчык мы закрыем, каб слімакі не вылазілі. Адразу пасля таго, як мы закрылі дзвер, чуеце? Зноўку гукі слімаковыя, то бок там заспаўніліся слімакі. Яны вылазяць у той момант, калі мы закрываем дзвер. Вось гэта было раптоўна трошки. А ты адкуль вылез, скатыняка?
Ау. Трошки коцнула пюрбая, але толькі трошки. Мінус. Цяпер можна спакойна захавацца. Мне не падабаецца, што яны спаўняцца. Катэгарычна не падабаецца. Заклён? Не. Нататка. Дарэчы, гэта рэцэпт вось менавіта панацэі. Гэтая сумесь лікуе ад безлічы хвароб. Не цікава. Ну, то бок цікава, але не надта. Я яшчэ хачу закрыць, у мне есть падазрэнне, што крапсы у нас вылазіць вось з гэтага пакойчыку, таму трэба закрыць дзверь. Як туды патрапіць, мы яшчэ не ведаем, але абавязкова патрапім. Так. Папярэдні паверх усё яшчэ не можам пралезці. Наступны пакойчык. Наступны пакойчык, дарэчы, небяспечны. Ён не складаны, то бок тут хутчэй за ўсё не будзе нейкіх там загадак, але ён літаральна небяспечны, таму што мы чуем варагоў. Тут у нас швэндаюцца гэтыя шкілеты. Мы іх чулі, яны тут дакладна ёсць. Чуеце? О! Дзесьці клацае. Бяжым. Бяжым на выхад. Каб можна было спакойна мансіць. Мінус скатыняка. Вядома, ён не апошні. Гэта было відавочна. Алло. Ідзе ў сраку. Мінус. Хутчэй за ўсё іх тут будзе да халеры. Не проста шмат, а да халеры. Таму што самі па сабе яны не складаныя. І каб яны былі ось больш-менш складаныя, іх робяць альбо па чацвёра, альбо да халеры. І ў гэткіх вузкіх калідорчыках яны калі заціснуць, будзе бяда. А! Поскуць. Крытанулі. Выдатна. Кнопачка, якую можна націснуць. Мне не падабаецца. Давайте пакуль што яе не націскаць. Вось націскная плітка. Мінус уже. Ёсць імавернасць, што тут яны таксама бясконцыя, як слімакі.
Дарэчы, калі яны бясконца, ёсць імавернасць, што яны распаўзуцца по ўсяму гэтаму, таму давайте закрыем выхад. Кнопочка. О, вось гэты комплект. Гэтак ужо больш цікава. У арыгана, дарэчы, ужо ўзровень. І у Ральфа ўзровень. Нейкі новы шчыт. Мы ледзь перасоўваемся. Давайте выйдзем адсюль. І паглядзім, што мы здабылі. Цяжкі шчыт, які удвая лепшы за той шчыт, што ў нас зараз тут ёсць. Бяром. Выкідаем гэтую лухту іржавую. Кальчужныя чобуты. Цяжкія абладункі мы пакуль што насіць не можам. А мы дзесьці увогуле збіраем іх? Таму што... А, ды глядзіце, у нас ужо Пюрбай цяжкія абладункі носіць. Ну, у сэнсе даспехі цяжкія менавіта. І ўжо менавіта гэткія чобуты на ім апранутыя. То бок, ужо выкарыстоўваецца. Цяпер прамацоўваем Ральфа магію вагню. І прамацоўваем арыгану. Ну, няхай будзе метальная зброя. Знайшлі сакрэт, прамацаваліся, трэба захавацца. Усё яшчэ не зразумела, што з вось гэтым тэлепортам мусіць быць. І з улікам таго, што мы яго сакрэтным чынам знайшлі, магчыма, гэта нейкая суперсакрэтная загадка. Сховішча кулі. Ну, кнопачак тут няма. Я думаю, чаму я стамляюся, ну, вось чаго. Ну, так паглядзі, як ты апрануты. У цябе толькі вось на пуза не цяжкія абладункі, не цяжкія даспехі. У цябе нагавіцы жалезныя, чобуты жалезныя, шалом жалезны і нават рукавіцы жалезныя. А цяпер яшчэ і цяжкі шчыт. Ухіленне 18. І абарона 30. У тэншага трошкі менш ухілення, а абароны столькі ж. Дзякуючы таму, што выкарыстоўваецца даспех асаблівы. Ён не цяжкі, але ён унікальны. Так, тут мы все забрали, кнопачак нібыта няма на сцяне. Працягваем пошукі. Чую скатыняку. Уважліва аглядаем сцены на прадмет кнопачак. Хутчэй за ўсё нейкі прышпіл здарыцца, калі мы націснем на націскную плітку.
І хутчэй за ўсё гэты сюрпрыз нам не спадабаецца. Чамусьці я ўпэўнены. Тэншык танкуе пысай. Не ведаю, што такое ўхіленне. Не, ўхіленне ў цябе хапае. 11. Это ўсяго толькі трошкі менш, чым у Пюрбая ў яго 18. То бок насамрэч Тэншык выдатны ваярка. Дасведчаны. Ну шо, у нас захову не было, давайте. Ага. А що нам зрабіць? Як нам націснуць на плітку? А як нам сюди заскочить? Як нам зафіксаваць тут ворага? Слухайте, магчыма, нам трэба танкаваць тут ворага, пакуль не адкрыюцца дзверы. Алло, вораг? І пакуль ён стаіць там, трэба прабегчы. Ідзі сюды. А, бляха, не паспеў. Трошкі не паспеў, але гэта дакладна працуе. Трэба дачакацца, пакуль яно адчыніцца. Ау. Хоба. О! Вось гэта сюрпрыз. Непрыемна. Але мы далі рады. Хух. Яны жаўжакі непрыемныя, але не той, каб моцны, то бок яны нас нават не той, каб пашкодзілі. Новы ключык. Сапраўды хоба. Дзякуючы таму, што мы файна апранутыя, мы нават не той, каб пашкодзіліся. Халера, ўжо месца не хапае. Так, грибочки. Ежа. І зараз будем прамацоўваць Тэншыка і Пюра. Дзякуючы таму, што аргана у нас хутка прамацоўваецца, яна вось як, ведаеце, як дзіцячы арганізм. Хутка прамацоўваецца, але хутка хоча жэрці, таму яе трэба карміць больш, чым іншых. Так. Меч. Парыраванне. Ухіленне плюс 5 пры выкарыстанні мяча. Бяром. І ў абладункі трошкі. Тэншык. Можна працягваць прамацоўваць абладункі, каб таксама апрануцца ў цяжкае, але насамрэч не трэба. Во, лепш суперудар булавой зробім. Цяпер Тэншык яшчэ больш небяспечная. Кнопачак нібыта няма. І цяпер у нас тут свабодны праход. Прышпільная загадка, мне спадабалася. Ох, іх тут стала больш. Там яшчэ ходзіць, бачыце?
А мы ўсё знайшлі, што тут трэба знайсці? Таран. 84 пашкоджання. Ну мы іх тут нарубалі. Сур'ёзны... А, гэтую кнопачку я ўжо націскаў. Паспеў брадавацца, але гэтую кнопачку я ўжо націскаў. А тут яшчэ ёсць кнопачка. О! А! Вось гэта быў непрыемны сюрпрыз. Зноўку хоба здарылася. Сакрэт знойдзены. Выдатна. Што мы тут знайшлі? Нейкія каралі холаду. Супрацьстаяць холаду можна больш сур'ёзна. Не ведаю, навошта гэта. Магчыма, у нас там наперадзе чакаюць пэўныя паверхі, дзе будзе да халеры холадна. Але ў нас ёсць вось некаторы камплект вопраткі. Ось чобуты, ось цяпер каралі, якія менавіта абараняюць ад холаду. З холадам мы тут пакуль што не сустракаліся. Магчыма, яна нас чакае ўперадзе. Стрэлы, дарэчы. Бяром. Ну, цяпер, здаецца, дакладна ўсё. Ну, все. Мне спадабалася. Файны пакойчык. Мо для выпадкаў, калі ты марозным заклёнам лупіш у сцяну побач з сабою, трошкі занадта спецыфічна адчуваецца. Калі мы лупім заклёнам побач з сабою, яно б'е па ўсіх. А апрануць штосьці на ўсіх не атрымаецца. Карацей, трошкі незразумела, як гэта мусіць працаваць. Захоўванне пайшло. Чарговая дзверка адчынена. І у нас чарговая жалезная дзверь. Залаты ключ зноўку не пасуе. Алера. Я так спадзяваўся. Ёсць магчымасць пайсці ніжэй. Ва! Чамусьці мне гэты пакойчык не падабаецца. Трэба знайсці велічэзную коўдру, каб на ўсіх хапіла. Магчыма. Скарбніца. Мне падабаецца назва, але не падабаюцца жэўжыкі. О, ключык. Вось сюды дакладна пасуе наш ключык. А, трэба было абраць штосьці адно. Арбалет, кніжка. А тут проста шмат дробнага усялякага. Вось гэта мы трошки абасраліся. Давайте паспрабуем захоўванне загрузіць. Гэта я не паглядзеў. У нас ёсць один ключ і 3 пакойчыкі, якія гэтым ключом адчыняюцца, але ну ключ толькі один. Яго можна выкарыстаць толькі один раз.
Тут у нас бутэлька, гранаты і зёлкі. Тут у нас арбалет, які для арыганы, але арыганы ім карыстацца не будзе. А тут у нас кніжка. Файная рэч, якая перманентна павышае некаторыя характарыстыкі. Таму давайте лепш возьмем кніжку. Атрымайце плюс 3 да магіі вагню і плюс 10 да супраціву агню. Во. Гэта мне падабаецца больш. Дзякуй, хлопцы, дзякую. Дзякуй, што не кінуліся. Але у нас ўсё яшчэ не адчыненая жалезная дзвер. Нейкі яшчэ ключык сюды трэба скарыстаць. Давайте зробім захоўванне. Я нават ведаю хутчэй за ўсё, дзе гэты ключык трэба здабыць. Гэты ключык хутчэй за ўсё у нас будзе схованы не тутака, а вось тамака. Неяк туды трэба пралезці. Якім чынам нам туды пралезці? Сур'ёзнае пытаннечка. В яму мы ўжо кідаліся. А што ў нас тамака? Там, дарэчы, у нас яшчэ адна яма. Я захрас трошки. Так, тут яшчэ крабс, вядома, ёсць. Ідзі да мяне, прыгажончык. Мінус яшчэ адзін прыгажунчык. Давайте паспрабуем скінуцца ў тую яму. Спачатку захоўванне. У нас гэткім чынам і магія адновіцца. І ўсё ўвогуле. Заграсты аб'юць мяне. Вядома, а каго? Не мяне ж. Устойліва злы настрой. Магчыма, дапаможа бульбачка. Не факт, але заўсёды варта паспрабаваць насамрэч. Я памятаю, у цябе там запечаныя бутрыкі з фарэллю. Але паспрабуй бульбачку. Тут мы забралі. Тут па нам пігарылі з дапамогай фаерболаў. Давайте паспрабуем скінуцца. Не хочаш есці? А вось гэта ўжо праблема. Я ведаю, што гэта за дзвер. Мы былі з таго боку ў гэтай тутака. Нагавіцы скрадача. Нарэшце арыгана атрымала сабе, па-першае, нагавіцы, па-другое, нагавіцы, звязаныя з ёйнай прафесіяй. Усім бульбу падавай, вядома. А што яшчэ? Так, драўля... яшчэ сюркен. Спакойна. Гэта было трошки нечакана. Мы ўзялі весь лут, і у нас адчынілася дзвер.
Гэта непрыемна, калі яно гэтак здараецца. Вось, мы тут былі. І цяпер мы тут ўсё залуталі. Выдатна. Кайфова. Цяпер арыгана ў нагавіцах. Надкусвае ауч-патата. Мусіць працаваць. Трэба павячэраць, дарэчы. Як жа ж нам туды пралезці? Давайте, дарэчы, дзверы зачынім, каб не лезлі крабы. І яшчэ раз пройдземся па ўсім іншым памяшканням мясцовым. О! Открылася дзверка. Мы можам павярнуцца на папярэдні паверх. Цяпер нам яна ўжо не трэба, вядома, але добра, што ў нас ёсць гэткая опцыя. Таму што, нагадваю, нам трэба будзе павярнуцца на папярэдні паверх. У нас там ёсць лакацыя са слаймамі, якую я не зачысціў менавіта, каб паказаць вам. Вось дзе хутчэй за ўсё хаваецца тое, што нам трэба. Мы ж так і не... Каменьчык? Каменьчык. А ці не сюды вядзе той партал? Калі тут знойдзецца раптам кавалачак мяса? Там за сцяною слімакі, мы ўжо ведаем, хто там. Таму ўжо нас не пужае. Але як рашыць гэтую загадку, ўсё яшчэ невядома. Што за надпіс у нас тут? Шпацыр. Клац. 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 Незразумела. Давайте зробім наступным чынам. Я гэтую загадку ў галаве яшчэ пакручу, і заўтра мы з яе пачнем. А на сёння, мабыць, і хопіць, таму што мы гэты паверх цалкам зачысцілі. Я насамрэч задаволены. Тут мы забілі свайго першага огра, тут мы зноўку па лабірынтам швэндаліся, знайшлі да халеры кнопачак. Кайфова. А зараз пойдзем глядзець, каго можна рэйдануць. Пад эпічную музыку, вядома. Так. О, дарэчы, сёння шмат хто стрыміць. Бачу Курысу, бачу Міхася слэшера Тозі. Давайте да Курысу зазірнем. Да Курысу варта зазірнуць, таму што гэта не проста Курысу, гэта новы канал Курысу, які яна зрабіла спецыяльна, каб увечары чыста маляваць. Як я разумею, ёй не асноўны канал пакрысе ператварыўся на гульнявы. І вось, каб было чыста маляванне, яна сабе стварыла новы твіч-канал, на які мы зараз пойдзем рэйдам. Так бы мовіць, павітаемся. Я ўжо, вядома, падпісаўся, але трэба, каб яшчэ падпісаліся вы. Сёння было файна, расслабляльна. І мы заўтра працягнем швэдацца па калідорчыках. Дабранач, шаноўная, дабранач Цірыхі, Пюрбай, Паватата,
Рыгана, якая ўжо спіць, Аўчпатата, які ўжо хутчэй за ўсё пайшоў. Янчык, які, вядома, дзесьці тут побач луркае. Усім да пабачэння і пабачымся заўтра у гэтых жа калідорчыках. А зараз рэйд. Пау!